Гэты цех па вытворчасці малака, яго ўвялі ў строй пасля рэканструкцыі ў мінулым годзе. Ён разлічаны на ўтрыманне 330 кароў. І работы па мадэрнізацыі малочна-таварнай фермы «Амельянец» працягваюцца. Тут працуе абноўленая даільная зала, рэканструюецца яшчэ адзін кароўнік. Работать стало намного лучше, так как, конечно, старое оборудование к ним пришло, но у нас новое. Сейчас у нас заходит на дой, за одну удой идет 60, 16, 2, 32 головы заходит. Естественно, для доярки намного упрощенный стал процесс дойки, все идет подключение, все аппараты новые, все, машина как бы подключается. Ручного труда как такового здесь почти нету. Все у нас работает труд машинный. Мадэрнізацыя – адзін з тых пунктаў, станоўчага паўплывання якіх адчуваецца нават у блізкай перспектыве. У нас каждый год все время все мы обустраиваем, новое что-то строим и улучшаем. На достигнутом мы не хотим останавливаться, хотим надоить еще больше, поэтому стараемся, регулируем и рационы, чтобы поднять выше планку. Узаемасувязь корманарыхтоўкі і прадуктыўнасць – адзін з відавочных паказчыкаў. Аб гэтым асабліва ведаюць на малочна-таварным комплексе «Долбізна». У мінулым годзе тут ужо надаілі амаль 867 літраў на карову. Таму да рацыёну буронак асаблівая ўвага. Кормление тут сбалансировано, состоит оно из силоса, сенажа, комбикорма, сечки, шрот. Для каждой группы оно отдельно, как бы тут поклеточно поделено по удою и по периодам лактации. Таму ў цеснай звязцы жывёлагадоўлі і раслінаводства ідзе і працэс корманарыхтоўкі, трэці укос, нарыхтоўка кукурузнага сіласу. Апробваецца і новая для гаспадаркі культура. Вось адна з іх – сарго. Каб меню буронак было яшчэ больш якасным і збалансаваным. Важно сегодня не просто получить корма, а получить высококачественные корма. Если сенажи, это высокобелковые, если кукуруза, то, конечно же, прежде всего высокое содержание в нем зерна и при этом качественно заготовленный силос, где зерна как такового не будет, а будет дробленая мука в этом корме. Поэтому растениеводство работает именно под ту потребность, которую сегодня просит животноводство. Вот это позволяет и развиваться одним и вторым. Сёлета ў гаспадарцы плануюць пераадолець планку па ўдоі звыш 8 тысяч літраў на карову. І ўпэўнены, усё атрымаецца. Яўгенія Мароз, Васіль Плахоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».